Ірына прагна піла ваду, і з кожным глытком да яе вярталіся сілы, дужнасць. Яна паднялася, але Вольга Андрэевна і афіцэр падтрымалі яе. «Нельга вам на сонцы, хадземце ў будку, там прахалода». «Не-не, нам трэба ісці». «Куды вы пойдзеце?» Міліцыянеры сказалі, трэба ў Чарнобыль. Афіцэр ціха свіснуў. «Ды вы што? Праз горад міма станцыі машыны не пускаюць. Вунь які круг робім». Ён паказаў рукой на поўдзень у палявую прастору, што танула ў паўднёвай смузе. Задумаўся, уздыхнуў. «Бачу, назад вас не адашлеш. Добра, я давязу вас на першай жа машыне. Трэба быць чалавекам. Наша місія – памагчы людзям у бядзе».